Доброго ранку. Салют усім! Рада вітати вас у нашому доброго ранку, хлопчики. Який ж сьогодні чудовий день. Тільки поглядіть. Птушки співають, дерева шапочуть. І навіть повітря ніке особливе, свіже, легкое. Згодний. Такое адчування, быццам сёння абавязкова здарыцца нешта добрае. Не такі ён ужо й добры гэты ранак. Чому? У тебе штосьці здарилося? Таму што спачатку будильнік не зазвінеў, потым чай разліў, шкарпэтку доўгі час шукаў і ледь не спазніўся. Ну, гэта не прычына быць без настрою. У жыцці рознае можа здарыцца. Ну, вось-вось. Так што трэба узнімаць бадзёрасць. А то і ты ведаеш, на каго зараз Алёша падобны. І на каго? Хо-хо! На вялікую калючку. Ці кактус. На кактус. Так, сядзіш такі калючы, насуплены і нібыта кажаш: не падыходзьце, у мяне дрэнны настрой. Хы! І зусім я не кактус. Кактус, толькі без вазона і калючак. Наконт калючак трэба яшчэ праверыць. Ой! Алёша, а вось яны і калючкі. Так, я таксама бачу. Не жартуй, Кася. Сябры, а вось вы ведалі, што існуюць кактусы вышэйшыя за чалавека? За чалавека? Я думаў, што ўсе кактусы маленькія, якія стаяць у вазонах на падаконніку. А вось і не. На самой справе ў свеце ёсць шмат розных і незвычайных раслін. Ой, як дзіўна. Нам абавязкова трэба пра іх даведацца. Тады запрашаю у падарожжа. Каб пазнаёміцца з аднымі з самых вялікіх кактусаў, нам патрэбна адправіцца ў пустыні Амерыкі. Ой, як далёка і як цікава. Знаёмцеся, гэта кактус Карнегія. Ну і ну, гэта ж сапраўдны волат. Так, згодны, Алексей. Вышыня калючых веліканаў можа дасягаць аж да 20 метраў. Гэта больш за 5павярховы будынак. Ой, такі вялікі і такі калючы, я б нават баялася да яго блізка падысці. А вось птушкі не баяцца. Некаторыя з іх робяць сабе ў ствалах такіх кактусаў гнёзды. Якія смелыя птушкі. Але для іх гэта быццам сапраўдная крэпасць. Ніхто не падыдзе. А яшчэ Карнегія вельмі прыгожа цвіце. І праўда. Толькі паглядзіце, якія цудоўныя кветачкі, якое мноства. Незвычайны нарэшце кактус. Не проста незвычайны. Гэтыя кактусы знаходзяцца пад аховай. І таго, хто паспрабуе яму нашкодзіць, могуць нават арыштаваць. І гэта не дзіўна, таму што гэта адзін з самых вялікіх кактусаў на нашай планеце. А яшчэ гэта таму, што кактусы вельмі павольна растуць. Каб дасягнуць вышыні ў 1 метр, ім патрабуецца дзесяткі гадоў. І колькі ж яны жывуць? Карнегіі лічацца даўгажыхарамі сярод раслін і могуць пражыць аж 150 гадоў. І праўда, волаты! Я так зацікавіўся, што ўсе мае калючкі схаваліся. О, і праўда. Гэта значыць, што твой настрой палепшыўся. А тое. Дзякуй, Лесік, за цікавае падарожжа. Рады, што вам спадабалася. Ну а зараз запрашаю ўсіх на мульціпаказ. Хлопчыкі, а ці заўважылі вы, як навокал усё бурліць? Бурліць? Гэта як? Ну як жа? Птушкі кожны дзень даюць канцэрты, матылькі пералятаюць з кветкі на кветку, пчолкі гудуць без перапынку. Згодны, Кася. А калі уважліва прыгледзецца, то можна ўбачыць і шпаркіх стракоз. І праўда, стракозы адны з самых жвавых насякомых. А якія яшчэ цікавыя факты вы пра іх ведаеце? Давайте разам глядзець і слухаць. Стракозы – гэта сапраўдныя паветраныя акрабаты. Жывуць яны каля вадаёмаў, бо менавіта ў вадзе гадуецца іх патомства. У Беларусі стракозы сустракаюцца амаль усюды. Аднак прасцей за ўсё пабачыць іх можна побач з рэкамі, ручаямі, балотамі ці азёрамі. Існуе шмат відаў стракоз, якія адрозніваюцца па памерах і колерах. Напрыклад, самая вялікая стракоза на нашых прасторах мае размах крылу ад 12 сантиметраў,
а даўжыню цела 8 сантиметров. Сярод самых распаўсюджаных колераў стракоз гэта зялёны, сіні, фіялетавы, жоўты, чырвоны і чорны. Некаторыя з іх могуць быць вельмі яркімі і маляўнічымі. А вось сапраўдны цікавы факт. Стракозы могуць лятаць з хуткасцю до 50 км в гадзіну, а яшчэ раптоўна змяняць накірунак палёту, што дазваляе ім прытка ўцякаць ад ворагаў і хутка знаходзіць ежу. Такая незвычайная каардынацыя – гэта сапраўдная суперздольнасць стракоз. Нават самыя сучасныя верталёты не могуць пахваліцца такой манеўранасцю. І гэта не ўсё. Стракозы могуць выдаваць гукі для прыцягнення ўвагі. У розных відаў гукі могуць адрознівацца ад простага гулу да складаных мелодый. Ёсць і яшчэ адна цікавая асаблівасць стракоз. Гэта здольнасць да маскіроўкі. Некаторыя віды могуць змяняць колер або форму. Гэта дапамагае ім заставацца ў бяспецы. Дзякуй, сябры, сапраўды цікавае і пазнавальнае падарожжа атрымалася. Галоўнае не забываць, што стракозы – гэта не проста прыгожыя насякомыя, але і важная частка нашых прыродных прастораў. А я запрашаю усіх нашых тэлегледачоў назіраць за прыродай і цікавіцца наваколлем. Ну, а зараз нас чакае мультфільм! Хлопчики, вось адкажыце мне, ці верыце вы у цуды? Ну, мне хочацца думаць, што цуды здараюцца. Калі прыгледзецца, то навокал ёсць шмат чаго незвычайнага. А я вось лічу, што ўсё навокал можна растлумачыць. А цуды толькі ў казках бываюць. А ты чаму, Кася, пытаешся? У мяне ёсць адна цікавая гісторыя для вас. І яна вельмі падобная на цуд. І што гэта за гісторыя? Ці дакладней, пра што яна? Яна пра жывыя камяні. Якія камяні? Жывыя? Гэта як? Гэта, відаць, Кася зноў нешта прыдумала. А вось і не. Давайте разам паспрабуем разабрацца. Ёсць такія жывыя камяні, ці яшчэ іх называюць камяні, якія поўзаюць. Як жа яны поўзаюць? Каб з імі пазнаёміцца, нам патрэбна зноў адправіцца ў Амерыку. Зноў у пустыню? Так і ёсць. Адкуль ты ведаеш? Гэта я выпадкова здагадаўся. А можа, гэтыя камяні сябруюць з вялізнымі кактусамі? Ну, не зусім так. Адправіцца нам патрэбна ў адно вельмі дзіўнае месца, у пустыню, якая завецца Даліна смерці. Ну і назва. Нічога незвычайнага. Гэта адно з вядомых месцаў. А назва такая, бо ў гэтай пустыні няма амаль нічога жывога. Акрамя камянёў. Гучыць вельмі таямніча. Вельмі таямніча. Вось паглядзіце зараз уважліва на фотаздымак. Якія незвычайныя сляды. Быццам яны засталіся ад камянёў. Здаецца, нібыта хтосьці ўзяў камень і пацягнуў яго па глебе. Вось толькі побач нікога няма. І ніякіх іншых слядоў. Атрымліваецца, што гэта самі камяні рухаюцца, так? Вядома, што так, аднак гэта немагчыма. Гэта ж камяні. Усе ведаюць, што яны ляжаць на адным месцы. Ну я ж вам казала, што камяні жывыя. Кася, я ўпэўнены, што тут ёсць нейкі сакрэт. А можа, гэта і ёсць сапраўдны цуд? О, доўгі час людзі так і лічылі, бо ніхто не мог растлумачыць, як гэтыя сляды з'яўляюцца. Таму на дапамогу прыйшлі вучоныя. І як жа яны разгадалі гэтую загадку? Вучоныя пачалі назіраць за камянямі. Яны паставілі камеры і чакалі. Ой, вельмі доўга. І што яны ўбачылі? Уся справа ў тым, што камяні знаходзяцца на дне высахалага возера. Але бывае, калі ў гэтым возеры з'яўляецца вада. Але ж вада не можа рухаць камяні. Мы б гэта і ў нашых мясцінах маглі заўважыць. Не можа. Але калі ў пустыні робіцца вельмі холадна, то вада ператвараецца ў лёд. Так, з'яўляецца лёд, і што далей? А калі сонца пачынае яго грэць, то лёд ламаецца на вялікія пласціны і можа падымацца ад ветру.
Пакуль нічога не зразумела. І калі такая пласціна аказваецца побач з камнем, то можа стварыць нешта падобнае на парус. І ў гэты парус дзьме вецер. Не проста дзьме, а нават можа яго рухаць разам з камнем. Ну і ну, а калі лёд зусім растае, то застаецца толькі камень і яго след? Усё так. Неверагодна. І праўда, падобна на цуд. А я казала. Хочацца пабываць там і ўбачыць усё сваімі вачамі. Але пакуль магу прапанаваць вам паглядзець толькі мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем! Сябры, які цікавы і магічны ранак у нас атрымаўся. Аднак надышоў час развітвацца. Жадаем усім добрага настрою і цудоўных адкрыццяў. Ну а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Уху!